Прывітанне, сябры! З вами Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Нагадаю, што сёння мы працягваем нашу вандроўку па вёсцы Вялікія Навасёнкі, што знаходзіцца прыблізна ў 45 кіламетрах ад беларускай сталіцы побач з горадам Дзяржынскам, альбо, як яго клікалі раней, Койданавым. У першай частцы нашага падарожжа мы прыгадалі мінулае гэтага населенага пункта, а таксама гісторыю будаўніцтва яго галоўнай архітэктурнай адметнасці – сядзібы рода Кастравіцкіх. Ну а сёння настаў час паразмаўляць пра двух, бадай што, самых знакамітых прадстаўнікоў гэтага шляхецкага рода, кожны з якіх, што цікава, быў больш вядомы не пад сапраўдным іменем, а пад псеўданімам. Я маю на увазе славутага беларускага пісьменніка ды паэта пачатку 20-го стагоддзя Каруся Каганца, які, уласна, і пахаваны ў Вялікіх Навасёнках, а таксама яго стрыечнага пляменніка, які ў той жа самы час ажыццявіў сапраўдны прарыў у французскай культуры – Гійома Апалінэра. Пра цікавыя гісторыі з жыцця гэтых людзей мы пагаворым у бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі! І пачнем наш сённяшні аповяд з асобы Каруся Каганца, помнік якому знаходзіцца за маёю спінаю. Ягоны лёс нельга было назваць простым. Яго бацька, Карэль Кастравіцкі, за ўдзел у паўстанні Кастуся Каліноўскага быў сасланы ў далёкі сібірскі Табольск, дзе, уласна, і нарадзіўся яго сын Казімір. Яшчэ ў маленстве яму не пашанцавала. Ён выпаў з высокага вакна, ад чаго на ўсё жыццё займеў невялікі горб. Калі Казіміру было 4 гады, сям'я яго вярнулася на радзіму, але неўзабаве яе чакала наступнае выпрабаванне. Нечакана памёр бацька Карэль. Таму Казіміру з самага маленства давялося цяжка працаваць, каб дапамагчы сям'і. Пры гэтым хлопец меў вялікія здольнасці, скончыў Менскую гарадскую вучэльню, а таксама спрабаваў вучыцца ў Маскве на скульптара. Але праблемы з грашыма не дазволілі скончыць навучанне. Давялося вяртацца і шукаць працу. Казімір вырас сапраўдным патрыётам роднага краю. Ён шчыра верыў у тое, што калі-небудзь стагоддзі прыгнёту для беларусаў скончацца, і народ здолее абудзіцца ад працяглага сну. Нездарма ў якасці сваіх творчых псеўданімаў ён абраў Будзімір ды Карусь Каганец. У тыя гады слова «каганец» азначала невялікі свяцільнік. Дык вось, сваёю творчасцю ён імкнуўся несці святло свайму народу. Ён пісаў паэзію, прозу, стварыў адну з першых беларускіх п'есаў – камедыю «Модны шляхцюк». Склаў у 1906 годзе адзін з першых беларускіх буквароў – «Лемантар» альбо «Першая навука чытання» і нават распрацаваў свой варыянт беларускага алфавіту. Карусь Каганец не цураўся і палітычнай дзейнасці. Распрацоўваў праграму беларускай сацыялістычнай грамады, а ў 1905 годзе удзельнічаў у першым сялянскім з'ездзе. Вядома, царскім уладам гэта надта не падабалася. Таму двойчы, у 1905 і 1910 годах, яго арыштоўвалі ды змяшчалі ў Менскую турму. Дарэчы, другі раз ён там сядзеў разам з Якубам Коласам. Менавіта падчас апошняга свайго зняволення ён і падхапіў сухоты, ад якіх і памёр 20 мая 1918 года. Яму было ўсяго 50 гадоў. Літаральна праз паўгады у далёкай Францыі ад так званага іспанскага грыпу памёр яго стрыечны пляменнік Вільгельм Кастравіцкі, якога ўвесь Парыж ведаў як Гійома Апалінэра. Усё жыццё гэтага чалавека нагадвала суцэльную авантуру. Яго маці, Анжаліка Кастравіцкая, была дачкой брата Караля Кастравіцкага Міхала Апалінарыя, які пасля паражэння паўстання Каліноўскага быў вымушаны разам з сям'ёй ратавацца ў Італіі. Там яго дачка Анжаліка збегла з дому разам з італьянскім афіцэрам Франчэска дэ Спермонам.
Праўда, шчаслівага шлюбу не атрымалася. Абодва мелі непераадольную цягу да прыгодаў ды авантураў. Прынамсі, Анжэліка Кастравіцкая была добра вядомая як азартны гулец у самых фешанэбельных казіно Манака ды Ніццы. Таму Вільгельм рос і навучаўся ў каледжах ды пансіёнах поўдня Францыі, дзе і пачаў эксперыментаваць з паэтычным словам. Увогуле, эксперымент, эпатаж, дэмістыфікацыя сталі своеасаблівым творчым крэда Вільгельма, які абраў сабе псеўданім Гійом Апалінер. Ён пісаў белыя вершы, прынцыпова грэбаваў знакамі пунктуацыі, ды і ўвогуле стаў родапачынальнікам новага стыля ў сусветным мастацтве, які атрымаў назву сюррэалізм. Уласнае слова гэтае таксама сам Гійом і прыдумаў. Нечым ён нагадваў Маяковскага, толькі што з папраўкай на французскую культуру. Не дзіўна, што Апалінер быў сапраўднай зоркай першай велічыні ў тагачасным сузор'і парыжскай багемы. Марк Шаган, Жан Както, Луі Арагон ды іншыя знакамітыя творцы былі яго сябрамі ды паплечнікамі, а з Пабло Пікасо Гійому нават давялося ў турме разам пасядзець па абвінавачванні ў ажыццяўленні самай грандыёзнай еўрапейскай афёры пачатку 20-го стагоддзя крадзяжы Моны Лізы. Гэта адбылося 21 жніўня 1911 года. Раніцай працаўнікі Лувра былі ў шоку. Славутай карціны Леонардо да Вінчы не было. Спачатку думалі, што гэта быў няўдалы жарт, але не. Пачалі шукаць хаця б нейкія зачэпкі і выйшлі на знаёмага Апалінера да Пікасо Жэры П'ерэ, які сапраўды выносіў з запаснікаў Лувра некаторыя артэфакты, каб прадаваць іх на чорным рынку. Вось і з'явілася меркаванне, што Апалінер з Пікасо і замовілі гэты крадзеж. Навошта? А хто ж іх мастакоў ведае? Можа, карціна спадабалася, а можа і перформанс такі задумалі. Так ці інакш, але ў выніку аказалася, што творцы былі ні пры чым. Карціну выкраў іншы мастак, італьянец Вінчэнца Перуджа, які быццам бы прагнуў аднавіць гістарычную справядлівасць і вярнуць шэдэўр у Італію, адкуль яго ў свой час Напалеон вывез. Але гэта стала вядома пазней, а ў 1911 годзе менавіта Апалінер і Пікасо сталі галоўнымі фігурантамі гэтай справы, якая, уласна, толькі ўзмацніла іх скандальную славу. Вось такія атрымаліся розныя лёсы двух славутых прадстаўнікоў рода Кастравіцкіх, якому калісьці належалі вялікія навасёлкі. Ну а зараз надышоў час развітвацца. Сёння разам з вамі быў Лявон Казакоў, ды праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Чакайце наступных нашых відэасправаздач з вандровак па сцяжынах беларускай мінуўшчыны. Ну а калі вам падабаецца тое, што мы робім, не забывайцеся націснуць лайк ды падпісацца на наш канал. Да наступных сустрэчаў!